Ну, увогуле, эта справа вельмі добрая і такая з павагай, да якой трэба ставіцца, таму што любая праява, якая датычыцца да адраджэння гісторыі, культуры і гісторыі места, гэта праўда вельмі файна. І добра, што такая справа робіцца. Тым больш, што так склалася, што шмат з нашай гісторыі мы не памятаем, не ведаем, і гэта не дадае нам моцы і сілы там на будучыню. І любыя дзеянні, якія накіраваны на адраджэнне культуры, сваёй культуры і культуры месца, тым больш, што гэта датычыцца такіх выкштанцоных і даволі знакамітых людзей, якія, можа, не сакрэт, што тое, што вырабляў Неман у свае часы, пасуда, якая датуецца як бы катэгорыі стыль мадэрн, ён знакаміты быў на всю Еўропу, таму тут трэба разглядаць увогуле як вынік дзейнасці чалавека не толькі да маленькага месца, там да нейкай пэўнай краіны, але для агульнаеўрапейскіх стасункаў вельмі добра. Таму это файна, што такія рэчы адбываюцца, што помнікі, будзем спадзявацца, не адзін, і, можа быць, не ў гэтым горадзе, а іншыя местачкі таксама нагадае тых людзей, якія рабілі гісторыю і Беларусі, і Европы, і будуць ушаноўвацца, усталёўвацца, і людзі будуць прыходзіць да гэтых помнікаў. І гэта будзе не проста пастаўлены помнік мёртвы, які будзе стаяць, а вакол яго будзе жыццё, будуць збірацца людзі, можа быць, узнавяцца нейкія там дзеянні на годзе, можа быць, весеннія, асеннія, можа быць, нейкія будуць святы гэтым, як бы справакаваныя, і таму гэта вельмі добра.